А завяршылася красавіцкая вандроўка па Нёмане сапраўднай прыгодай, хвалюючым выважваннем рыбіны за 3 кілаграмы вагой. Справа была на высокім беразе, таму давялося з ёй паваждацца не толькі праз лёгкі спінінг. Але ўсё-ткі здолеў завесці зубатага ў вузкі калідор, што зрабілі бабры да свайго кубла. Шкада толькі, што нейкая шкодная кропля неспадзяванага дажджу трапіла на мікрафон камеры, і сапсаваны гук ніяк не атрымалася выправіць. Таму пабачыць вам, сябры, прыйдзецца, як той казаў, толькі сам працэс, ды яшчэ пасузіраць прыгожы красавіцкі захад сонца. А пра цудоўныя вясновыя спевы птушак ды фрыкцыёна катушкі, шнур з якой раз-пораз намагаўся сцягнуць той упарты шчупак, давядзецца пачуць з маіх слоў. А яшчэ, як угаворваў тую рыбіну плысці назад у раку па шырокай бабровай сцежцы.